Рушниками можно утираться, из керамических изделий пить. А что делать с маляванкой? Вот что это? Это же не ковер, это же симулякр. Такое изделие. Яны з болем аддаюць. Яны, конечно, не разумеюць, што можа іхным дзецям, унукам гэта не патрэбна. Такая поголоска ходила, что коли не маешь грошей, сходи до Бога, нихера она намалюет. Бабка была бедная, она была бездольная, и она ни замужем не была, ни детей не имела, никого не имела. И ходила по хатах. Был у ГУЛАЗе, и он для кіраўніцтва лагера писал на простынях ось дыванки. А маляванка – это такое для белорусской национальной культуры одно из важнейших явлений. У вёску Сінькі мы потрапілі пасля тэлефоннага званка ў газету. Нам патэлефанавала жанчына, якая сказала, што ў яе ёсць, засталіся дакладней, ад маці 2 маляванкі Ніны Бохан. Дитя на одеяле. На одеяле, а там тоже на покрывале. У хате висело, мне досталось так. Я сама родом из сельца, вышла замуж сюда у Сінькі, працавала ў школе. Где-то в початку 70-х годов, поехавши была до мамы, ну и якраз там працавала вот эта мастачка. Кажа, передай одеяло, там покрывала одну простынь. И вот таким чином и мне дасталіся гэтыя каўры. Ну, бачила я только один раз, калі завезла была. На выцвілых дыванах ужо і малюнак разгледзець складана, але Галіна забірае іх з сабой. Хоча зладзіць выставу ў мясцовым музеі. А яшчэ марыць, каб у горадзе з'явіўся мурал з работай Ніны Бохан. Такі павінен быць фінал гісторыі, якую сама журналістка і пачала пісаць 2 гады таму. Пачалася гэтая гісторыя тут, у рэдакцыі Смаргонскай газеты, дзе працуе Галіна. Менавіта прафесійная дзейнасць і падкінула гэтую тэму. Адбылося так, што мы на адным з мерапрыемстваў тут у Смаргоне пазнаёміліся з сябрам студэнцка-этнаграфічнага таварыства Алексеем Крукоўскім. У 2018 годзе летом яны цэлы месяц працавалі, можна сказаць, у экспедыцыі па нашым рэгіёне, збіралі песні, танцы, ўсё, што іх цікавіла. І ў адной з вёсак Смаргоншчыны, вёсцы Лісічына, яны натрапілі на хату, дзе ўбачылі маляванку. Іх таксама і рэчы цікавілі. І вось на гэту маляванку Браніслава Шутовіч у вёсцы Лісічына купілі. Ні бабуля та, якая аддавала гэту маляванку, ні мы ніякага аўтарства, аўтара, так скажем, маляванак не чулі, не ведалі. Відаць, маляванка так магла і застацца невядомай. Я зайшла да сваёй знаёмай швачкі. Мы разглядалі яе старыя фотаздымкі. Адзін з фотаздымкаў звярнула ўвагу. На ім была маляванка, на фоне яе сфотаграфавана сям'я. Тым не менш, гэта сям'я жыла ў Ленінградзе, она не наша. Але Наталья Гусцінаўна прыпомніла час, што калі яна была зусім малая, у іх па вёсцы хадзіла жанчына і малявала. Прыйшлося аб'ехаць дзясяткі вёсак адразу ў некалькіх раёнах. Пасля таго, як выйшлі першыя публікацыі ў раёнцы, сталі тэлефанаваць людзі. Яны расказвалі свае гісторыі пра Боханіху, так яе ведалі ў вёсках. І толькі так атрымалася сабраць гісторыю яе жыцця. Дык вось, нарадзілася яна на Вілейшчыне. А пра маці неяк наогул інфармацыі вы не знайшлі, а пра бацьку, што ён быў мастаком. І успамінаецца той момант, што калі адзін са сваякоў напрыканцы 50-х гадоў наведаў Рычыцкую царкву, то маці яму сказала, што вось гэтыя фрэскі ствараў бацька Ніны Бохан. У Ручыцкім храме нават пасля ўсіх рамонтаў гэтыя незвычайныя для праваслаўнай царквы выявы не зафарбавалі.
Настаяцель, айцец Фёдор, называе іх уніяцкімі, але ні час, калі яны з'явіліся, ні тым больш аўтара ён не ведае. Нічога не ведаюць тут і пра сям'ю смаргонскай мастачкі. Ніна тут засталася адна, і пэўны час яна жыла вось у гэтым доме. Дакладней, не ў гэтым канкрэтна доме, а тут у гэтым збудаванні пасля вайны быў дом культуры. І ей адвялі пакой, і яна тут стварала наглядную агітацыю. Насценныя ўсякія малюнкі, у тым ліку і партрэты, казалі, важдзей, Сталіна, Леніна. Наогул яна, відаць, не блага малявала, бо пасля, калі была затрымана напрыканцы 40-х гадоў у Вільнюсе, то яна малявала і грошы. І кажуць, 10-рублёўкі, а там таксама партрэты. Такая пагалоска хадзіла, што калі не маеш грошай, схадзі да Боханіхі, яна намалюе. Но гэта ўжо было пасля таго, як яна вярнулася з турмы. Быццам бы яна была ў Магадане. Малявала Ніна і ў лагеры, усё тую ж агітацыю. На жаль, гэтай творчасці часоў Дому культуры не захавалася. Цудам ацалелі пару дзясяткаў маляванак, ды нейкія насценныя выявы. Безумоўна, гэта работа моцна не цанілася ніякімі грашыма. Па сутнасці, яна за яе не брала вялікія грошы. Дзе ў каго былі гэтыя грошы? Проста людзі вельмі хацелі аздобіць жыллё сваё, нягледзячы на беднасці. Это мир символов очень личных и в то же время, которые находятся в нашей коллективной памяти. Потому что, ну, конечно, экзотический мир – это про сказку. Это сказка. Они пишут сказки, где звери добрые, а не злые, где звери становятся не агрессорами, да, ну, кто такой лев, геральдический зверь, царь зверей, там, напоминающий солнце, который вообще-то хищник. Но нет, у Алены, вспомните, маленькая девочка, и рядом огромный зверь. Он как какой-то гарант безопасности. И это, конечно, отражает еще мировоззрение людей очень хрупких внутри. То есть таких, знаете, уязвимых, очень тонких, тонко организованных, которые живут больше вот внутри себя, в своем воображаемом мире, и которым контакты с живым миром очень сложны. Поэтому у них вот такие судьбы, поэтому они как бы очень страдающие такие от жестокости внешнего мира. Мастацтвазнаўца Аксана Коўрык была адной з тых, хто зрабіў маляванкі аб'ектам навуковага даследавання. Яе кандыдацкая дысертацыя – гэта першая ў краіне спроба сур'ёзна асэнсаваць маляваны дыван. Ну, раньше всех об этом начали писать поляки, и первая статья, она вообще была Франчешко Кутулы, написана еще в 60-х годах. Вот, и там он писал, что, ну, вообще раньше, чем вообще появились в крестьянском хозяйстве дома с выводным наружу отоплением, да, там не могло быть речи о какой-то долго сохраняемой декорации стеной. И получается, что это одна граница, а вторая граница верхняя, это, наверное, вот где-то конец 60-х, начало 70-х, когда, знаете, сельский дом начинает наполняться городскими всякими вещами. Маляванка – это такое для белорусской национальной культуры одно из важнейших явлений. Во-первых, масштабы. Ни у кого из наших соседей вот нет такого большого количества и таких развитых цветочных композиций. Знаете? Вот моя коллега из Литвы, такая Регина Меркени, доктор этнологии, когда-то мне говорила, что «Ой, у нас это было, но у нас в основном религиозные композиции. Там ангел-хранитель провожает детей, вот как тоже в Польше. И у нас это было бедное искусство, то есть к нему там никто всерьез не относился. Ну а у нас же это прям вот монументальные такие вещи, которые занимали чуть не целую стену». У Вілейскім музеі якраз можна ўбачыць маляванку ў арыгінальнай абстаноўцы беларускай хаты. Ён так і традыцыйна размяшчаўся ў хаце беларуса на сценцы. У асноўным памер яго быў больш за 1,5–2 метра выглядаў гэты дыван, нават яны маглі быць больш, альбо прамавугольнай формы, як мы бачым гэта, альбо больш такія длінныя. Але яны большасці віселі на вялікай сцяне, як аздабленне хаты, як гонарам аб тым, што ён у мяне быў, таму што гэта быў таксама не ў кожнай хаце. Тут больш за 30 дываноў, і ўсе безыменныя. Столькі ж у калекцыі маляванак на шкле. Гэта яшчэ адзін варыянт наіўнага народнага мастацтва. Знойдзеныя на тэрыторыі Вілейскага раёна, вось, напрыклад, 30-е гады малюнак на шкле. Існуюць таксама яшчэ такія малюнкі на шкле, якія называюцца відок.
Тэхналогія стварэння дадзенага малюнка на шкле адрозніваецца ад усіх іншых тым, што тут двух'яруснае праяўленне малюнка з аднаго боку і з другога. Мы пачалі збіраць дзеля таго, каб гэта захаваць, таму што на сённяшні час існуе такая праблема аб тым, што людзі сыходзяць з гэтага жыцця, а наследнікі, якія атрымоўваюць, нашчадкі атрымоўваюць хату, то яны пачынаюць яе чысціць, і вось гэты малюнак на шкле проста выкідваецца. І калі яшчэ маляваны дыван ёсць магчымасць менавіта ўратаваць, то малюнак на шкле ўжо не ўратуеш. Па аднаму малюнку на шкле і маляванаму дывану можна сустрэць у кожнай хаце. Зараз таксама, гэта ўжо больш-менш мы сустракаем іх, але сёння ў беларускіх хатах таксама ёсць, і калі ты размаўляеш з больш сталымі людзьмі, якія гэта куплялі, то яны з болем аддаюць. Такое изделие. Пасля таго, як выйшла газета «Светлы шлях», нам патэлефанавалі і сказалі, што ў вёсцы Сялец у Галіны Владзіміровны дома пэўны час жыла Ніна Бохан, і ў яе на сценах захаваліся работы гэтай мастачкі. Але калі мы даведаліся, што работы, скажем, захаваліся не ў тым выглядзе, якім былі першапачаткова, а па сутнасці іх уже пазаклеивалі шпалерамі, але зусім нядаўна гэта зроблена было. Вы ж помните Нину Бохан, так? Чему же помню? Расскажи. Бедная бабка была бедная, она была бездольная, она замужем не была, ни детей не имела, никого не имела. Она ходила по хатах. Скажите, вы эти сюжеты она сама придумляла, и вы сами ей подсказывали? Она сама. Как будто знали, что-то будет, придется показать. Было что. Мы пытаемся, что будет. К вечеру увидите. И одна вот именно снизу вверх малевала. Чему не знаю, чему вот именно мне запомнилось. Традиционный интерьер, он же очень функционально оформлен. То есть рушниками можно утираться, из керамических изделий пить. А что делать с маляванкой? Вот что это? Это же не ковер, это же симулякр. То есть это имитация того, чего нет. По сути дела, для чего они создаются? Чтобы дать видимость благополучия, достатка. Адкуль такое імкненне да панскай прыгажосці, у якой і практычнай карысці ніякай няма, навукоўцы адказу не маюць. Ад суседніх народаў пераняць таксама наўрад ці маглі. Нешта падобнае было і ў палякаў, і ў літоўцаў, і ў украінцаў, але не ў тых маштабах, і сюжэты зусім іншыя, яны больш рэлігійныя. Я предполагаю, это моя фантазия, что, может быть, наши маляванки опирались больше на традицию такого шпалеры западноевропейской, ренессансной. Но она была принадлежностью, прежде всего, сословных верхов, потому что первые шпалеры появились в собрании Виленского замка, как раз заказанные к свадьбе. Заслаўскі музей быў першым, дзе пачалі збіраць маляваныя дываны. Галоўны хавальнік Александр Рак якраз быў адным з тых, хто гэтую працу распачынаў. Так атрымалася, што напрыканцы 80-х гадоў, калі толькі пачаў сваё існаванне музей-запаведнік Заслаўя, былі наладжаны першыя экспедыцыі. Сёння тут найбуйнейшы збор маляванак, напрыклад, Драздовіча. Нацыянальны мастацкі іх чамусьці не збірае, а яшчэ унікальная калекцыя Алены Кіш. Менавіта ў Заслаўі фактычна ўсё, што захавалася з твораў мастачкі. Трэба сказаць, што з больш 300 створаных Аленай Кіш захавалася ўсяго 13 вядомых. З іх 11 захоўваюцца ў нас у нашай калекцыі. На іх прысутнічаюць усяго 3 сюжэты. Імя Кіш ледзь не адзінае ў пантэоне наіўных мастакоў. Драздовіч усё ж меў адукацыю. Фактычна, толькі яе імя і ведаюць. Ледзь не кожны артыкул пра маляванкі – гэта артыкул, у прынцыпе, пра Кіш. Некаторыя так трактуюць, што у той час, у 30-е гады, калі з вёскі немагчыма было выехаць, пашпартоў у людзей не было,
і камусьці магло пашчасціць нейкім чынам уехаць з вёскі. І вось, як быццам, гэта тая дзяўчынка, якая паехала ў горад і ўжо ў такім гарадскім адзенні, у сукенцы ў такой, яна вярнулася. Але Кіш не адзіная, не то што мастачка гэтага накірунку, яна толькі адна з цэлага шэрагу наіўных мастакоў са сваімі стылямі і са сваімі лёсамі, часам не менш складанымі, чым у Алены. Вот дыван Геннадзя Кузаўкова. До 53-го года быў у ГУЛАЗе, і там былі ў яго нейкія задаткі мастака, і ён для кіраўніцтва лагера пісаў на прастынях вось дыванкі. Яе мы знайшлі ў Астравецкім раёне, на печы ў аднаго дзядзькі, які наогул мне проста сказалі, што яна ў яго ёсць. І калі мы да яго зайшлі, ён нават не ўспомніў і не разумеў, што мы ад яго хочам. Наіўнае мастацтва на Беларусі жыло не толькі ў дыванах. Нядаўна на ўласныя грошы Галіна выдала кнігу «Самародкі». У ёй сабрала гісторыі неадукаваных, але адораных мастацкім талентам землякоў. Там каля 20 імёнаў, і гэта толькі са Смаргоншчыны. Тут яшчэ ёсць вясельная паварыха. Это таксама вельмі цікавы напрамак для мяне адкрыўся, якая гатавала вяселлі. Больш за 1000, я сказала. Яна настолькі гатавала, што сама не паспела выйсці замуж. Аб'ядноўвае многіх гэтых самародкаў складаны лёс і забыццё, якому не даюць здзейсніцца толькі апантаныя аматары, што захоўваюць іх імёны і іх талент.